У гэтай лекцыі я раскажу пра тое, дзе вам можа спатрэбіцца біяграфія, якую інфармацыю ў яе ўключыць, як пабудаваць наратыў, чым адрозніваецца кароткая і доўгая біяграфія, а таксама як прыцягнуць увагу да вашага тэксту і ўгаварыць дачытаць яе да канца. Мы ўжо ведаем, што CV мастака – гэта храналогія вашай адукацыі, гісторыя выставак, узнагароды праектаў. CV тэзісна ў выглядзе спісу выкладае ключавыя факты прафесійнай біяграфіі мастака. Біяграфія мастака з'яўляецца наратыўным тэкстам і мае магчымасць расказаць усё тое, што засталося паміж радкоў у CV. Біяграфія расказвае пра тое, як падзеі асабістага жыцця паўплывалі на творчасць. Гэтую інфармацыю складана, а часта нават немагчыма адлюстраваць у CV. Але біяграфія мастака – ідэальнае месца раскрыць перадумовы і наступствы тых ці іншых падзей вашага творчага шляху. Чым бы вы ні займаліся, адкуль бы вы ні былі родам, усё гэта разам стварае вашу мастацкую асабістасць. Адказ на пытанне, дзе можа спатрэбіцца біяграфія, відавочны – паўсюль. Вашу біяграфію запытае галерыст-куратар, камісія конкурсу. Біяграфія мастака будзе цікава гледачам на выставе, у каталогу. Гэту інфармацыю будуць выкарыстоўваць журналісты, крытыкі і вядомыя гісторыкі мастацтва. Мы хочам, каб біяграфія была не толькі інфарматыўнай, поўную інфармацыю аб вашых дасягненняў мы можам атрымаць і ў CV, але каб гэта было захапляльнае чытанне. Пры гэтым напісанне біяграфіі не абавязкова павінна быць вялікай і складанай задачай. У рэшце рэшт, гэта ваша асабістая біяграфія. Важна толькі, каб вы склалі кампактны жыццяпіс рэлевантных навыкаў і вопыту. Тут, напэўна, не варта распавядаць аб сваёй котцы ці каханні да гарачай йогі, калі толькі гэта не з'яўляецца прадметам вашага мастацтва. Наша мэта – стварыць нешта такое, што аўдыторыя сапраўды захоча прачытаць. Неабходна звесці біяграфію да ключавых момантаў і паказаць чытачу, дзе вы былі і куды рухаецеся як мастак. Адказаўшы на некалькі ключавых пытанняў пра сябе, вы зможаце зразумець, якія крытычныя моманты былі ў вашым жыцці, якія аказалі найбольшы ўплыў на ваш шлях мастака. Пасля таго, як вы адкажаце на гэтыя пытанні, прааналізуйце іх. Ці можаце вы правесці лінію ад любой з падзей вашага жыцця да вашай сённяшняй творчасці? Пачатковы спіс пытанняў можа быць наступным. Дзе і калі вы нарадзіліся? Дзе і ў якім асяроддзі выраслі? Што вы вывучалі? Калі вы ўпершыню сустрэліся з мастацтвам? На пачатковым этапе напісання біяграфіі я рэкамендую дастаткова падрабязна апісваць успаміны дзяцінства, звязаныя з вашымі мастацкімі практыкамі. Пазней вы скароціце гэтую частку, захаваўшы толькі інфармацыю, якая мае прамое дачыненне да вашай сённяшняй мастацкай практыкі. Не затрымлівайцеся надоўга ў дзяцінстве, але не пакідайце яго без увагі. Там, напэўна, хаваюцца патаемныя сэнсы вашага «я». Падумайце над адказам на пытанне, хто былі вашымі настаўнікамі мастацтву, з якімі цяжкасцямі вы сутыкнуліся на шляху творчага станаўлення. Адказы на іх дапамогуць вам прааналізаваць і лепш зразумець свой уласны шлях. Раскажыце, якія тэмы ў мастацтве вас займалі на розных этапах, якімі тэхнікамі вы карыстаецеся, што гледачы заўважаюць у вашым мастацтве перш за ўсё. Ці вы атрымлівалі водгукі крытыкаў? Раскажыце пра іх. Як змянілася вашае мастацтва ў працэсе вашай творчай эвалюцыі? Хто, што і як уплывае на вашу творчасць? Калі вы адчуваеце ў сябе сілы, то адразу запішыце ўсе важныя падзеі творчага жыцця, іх перадумовы і наступствы. Пры гэтым паспрабуйце абстрагавацца ад уласнага «я» і зірнуць як бы збоку. Калі вы не адчуваеце ў сабе пісьменніцкіх здольнасцяў, то паспрабуйце выканаць некалькі практыкаванняў. Раскажыце аб вашым творчым жыцці уважліваму слухачу, напрыклад, сябру ці камеры на тэлефоне. Абмяжуйце сябе па часе 7 хвілінамі, максімальна 10. Абавязкова запішыце ваше апавяданне на дыктафон. Расшыфруйце аўдыё ў тэкст пры дапамозе онлайн-сервісу. Гэты тэкст будзе для вас выдатнай адпраўной кропкай. Далей рэдагуйце яго самастойна або з выкарыстаннем AI. Другое практыкаванне мае тыя ж зыходныя задачы, што і першае, але мяркуе расклад вашай біяграфіі на некалькі этапаў. Для пачатку запішыце ўспаміны дзяцінства. Дзе вучыліся, калі пачалі маляваць, ляпіць, спяваць. Можа быць, вы праводзілі лета ў вёсцы ў бабулі на беразе ракі, і гэта галоўныя вашы ўспаміны дзяцінства. Апішыце працэс вашага мастацкага станаўлення, то бок усё тое, што адбылося ў вашым прафесійным жыцці паміж канчаткам дзяцінства і тым часам, у якім вы адчулі сваю сучаснасць.
Любыя цяжкасці і перамогі, сустрэчы, думкі, змена напрамку дзейнасці або выбар мастацкай тэхнікі – усё будзе важна для стварэння цэласнай карціны вас як мастака. Нарэшце, апішыце сучасны этап вашага творчага шляху. Гэта могуць быць апошнія 3, 5, 7 ці можа быць 10 гадоў ці іншы адрэзак часу, які вы асацыюеце са сваёй сучаснасцю. У гэтым вам могуць дапамагчы такія пытанні. У які момант вы адчулі ці ўсвядомілі, што займаецеся менавіта тым, чым павінны займацца? Што адбывалася з таго часу? Якія важныя падзеі вы можаце адзначыць за гэты час? Ці можаце вы прасачыць эвалюцыю сваёй творчасці за гэты час? У чым яна выяўляецца? Ці былі цяжкасці на гэтым этапе? І калі так, якія? Якія прафесійныя дасягненні вы можаце адзначыць? Паспрабуйце змясціць сябе ў гістарычны кантэкст гэтага канкрэтнага часу і проста раскажыце, што адбылося ў апошнія гады ў вашым прафесійным жыцці, звязваючы гэта з падзеямі асабістага жыцця. Гэтая трэцяя частка з'яўляецца асноўнай для вашай творчай біяграфіі і павінна займаць каля 2/3 аб'ёму. Калі пачнеце збіраць тэкст разам, пераканайцеся, што вы таксама распавядаеце аб вашых навыках і ўменнях. Вы атрымалі фармальную адукацыю ў галіне мастацтва? Выдатна. Раскажыце, дзе і калі вучыліся. Няма фармальнай адукацыі? Няма праблем. Некаторыя з самых пладавітых мастакоў усіх часоў былі самавукамі. Скарыстайцеся гэтай магчымасцю, каб расказаць крыху больш пра тое, што прывяло вас у сферу мастацтва. Раскажыце пра тое, што вас натхняе і матывуе. Ці падахвочвае вас да творчасці запал да колеру і прыгажосці? Магчыма, вас натхняе палітыка і сацыяльная несправядлівасць. Калі вы не ўсведамляеце такіх уплываў, не пішыце пра іх. Ці адчувалі вы цяжкасці на вашым шляху прафесійнага станаўлення? Калі вам камфортна казаць пра гэта, падзяліцеся. Біяграфія – самае месца адсвяткаваць прафесійныя дасягненні. Якім момантам вы ганарыцеся як мастак? Ці паказвалі вы свае працы ў мастацкай галерэі ці ў музеі? Магчыма, вы атрымалі пераканаўчую крытыку ці рэцэнзію, якую вы маглі б уключыць у сваю біяграфію ў якасці цытаты. А магчыма, вы атрымалі важную ўзнагароду. Якімі б вялікімі ці маленькімі не былі вашыя галоўныя дасягненні на дадзены момант, раскажыце пра іх. Узгадайце матэрыялы і тэхнікі, якія вы выкарыстоўвалі. Прывядзіце прыклады ключавых прац, якія ясна раскрываюць вашу творчасць. Раскажыце пра праблематыку, якую вы закранаеце ў сваім мастацтве. У шматлікіх тэм можа быць глыбока асобасная крыніца. Калі вам камфортна пра гэта казаць, абавязкова раскажыце. Такія гісторыі чапляюць як ніякія іншыя. Змясціце сябе ў культурны, палітычны, сацыяльны ці тэхналагічны кантэкст. Апішыце тыя макра- і мікрападзеі паўсядзённага жыцця, якія ўплываюць на вашу творчасць і мастацтва. Пасля таго, як вы адказалі на гэтыя пытанні, неабходна стварыць апавядальны тэкст, дзе кожны папярэдні сказ будзе па сэнсе звязаны з наступным. У напісанні біяграфіі няма жорсткіх правілаў, але ёсць рэкамендацыі, якія дапамогуць зрабіць тэкст чытальным. Ваша гісторыя павінна быць яснай і лаканічнай. Перш за ўсё, вы павінны адчуваць упэўненасць і запал да таго, што пішаце. Вы прадаеце не толькі свае творы, але і мастака, які за імі стаіць. Па-першае, пішыце ў мінулым часе. У біяграфіі вы апісваеце падзеі мінулага, таму іх варта запісваць у мінулым часе. Мне часта сустракаюцца сітуацыі, калі ў апавяданні ў мінулым раптам з'яўляецца сучаснасць. Як правіла, гэтая сучаснасць узнікае ў моманты інтуітыўна важныя для творцы. Супакойцеся, зрабіце глыбокі ўдых і запішыце нават найважнейшыя падзеі вашага жыцця ў мінулым часе. Як быць з запісаннем практык, якія працягваюцца ў цяперашні час? Напішыце, калі і пры якіх абставінах вы іх распачалі, такім чынам змясціўшы іх у мінулае. З часам, калі гэтыя практыкі завершацца, вы дадасце інфармацыю, з якога па які перыяд вы імі займаліся. Пішыце ад трэцяй асобы. На жаль, на ўсіх мастакоў бракуе гісторыкаў мастацтва, асабліва калі вы малады мастак, а біяграфія патрэбна ўжо сёння. Таму пішыце пра сябе, нібыта вы і ёсць гісторык мастацтва. Калі вы будзеце пісаць ад першай асобы, гэта будзе аўтабіяграфія. А біяграфія мастака павінна быць такой, каб яе можна было надрукаваць слова ў слова ў артыкуле ці ў каталогу. Адна-дзве самацытаты могуць дадаць індывідуальнасці і разнастайнасці, але па большай частцы я, мне, маё зберажыце для заявы мастака.
У біяграфіі не паглыбляйцеся ў аналіз твораў і разважання аб іх сутнасці. Канстатуйце факты і падзеі прафесійнага жыцця. Калі вы атрымлівалі крытычныя водгукі, то можаце працытаваць іх. Але не прыпісвайце сабе такіх рэгалій, як экстраардынарны ці геній. Выснову, ці з'яўляецесь вы экстраардынарным геніем, зробяць гледачы. Вычытайце сваю біяграфію. Калі вы вырашыце, што ўжо ўсё сказана, вычытайце тэкст, праверце памылкі. Нішто не выглядае менш прафесійна, чым тэкст, які мае шмат граматычных памылак, асабліва ў эпоху аўтакарэкцыі тэксту. Папрасіце каго-небудзь яшчэ паглядзець тэкст і ацаніць, наколькі ён зразумелы і ці дастаткова інфармацыі змяшчае, ці не сумна яго чытаць. Прымушайце хацець большага. Ваша біяграфія павінна даць нам дастаткова інфармацыі, каб мы маглі атрымаць уяўленне пра вас і вашыя працы. І яна павінна пабудзіць нас захацець убачыць гэтыя працы. Таму не пішыце занадта шмат, не мардуйце чытача такой колькасцю дэталяў, каб не засталося сіл на вашыя працы. Колькі б вам не было гадоў, вы пражылі жыццё поўнае важных падзей і выдатных успамінаў. Пры гэтым ваша прафесійная біяграфія павінна быць не даўжэй адной друкаванай старонкі або 300 слоў. Але ў большасці выпадкаў аптымальны аб'ём тэксту складае 100-120 слоў. Менавіта гэты тэкст вам спатрэбіцца часцей за ўсё для першай камунікацыі. Гэты тэкст вы скарыстаеце ў вашым партфоліё, на сайце і нават на выставе. Даследаванні, праведзеныя ў музеях, паказалі, што наведвальнікі страчваюць цікавасць да чытання насценных этыкетак пасля 150 слоў. Таму лепш абмежавацца 120 словамі. Вашы чытачы не засумуюць, але атрымаюць дастаткова інфармацыі, каб захацець даведацца больш. Прымушайце гледача хацець большага. The last but not the least. Як жа зрабіць так, каб вашу біяграфію прачыталі? Амерыканскія спецыялісты, а яны добрыя ў маркетынгу, рэкамендуюць пачынаць біяграфію так званым крэатыўным першым сказам. Гэта значыць пачаць першы радок не з года і месца нараджэння мастака, а з чагосьці выключнага, самага важнага пра мастака і яго творчасць. На першы погляд, гэта няпростая задача, але яе значна прасцей рэалізаваць, калі асноўны тэкст ужо запісаны. Вы таксама можаце звярнуцца за дапамогай да сябра, які па чытанні вашай біяграфіі зробіць адну кароткую выснову пра тое, чым вы як мастак асабліва характэрны. Стаўцеся да гэтага уступнага сказу як да тізера, які стварае інтрыгу і працягвае ўвагу. А вось некалькі прыкладаў такіх сказаў з біяграфіі выбітных амерыканскіх мастакоў. Рой Ліхтэнштэйн аказаўся адным з самых паслядоўных і чыстых практыкаў ідэй поп-арта, які валодае рэдкай здольнасцю да самаабнаўлення. А ў чым ваша рэдкая здольнасць? Франц Кляйн прыўнёс новае хараство ў манументальнасць чорна-белага малюнку ў 1950-х гадах. Раскажыце пра тое, што вы дадаеце мастацкай рэчаіснасці. Луіза Невельсон дабілася міжнароднага прызнання ў сярэдзіне 50-х гадоў, дзякуючы сваім манахромна афарбаваным драўляным асамбляжам. Зліццё рэальнага і ўяўнага з геаметрычнымі і кубістычнымі асновамі было цэнтральным у яе творчасці. А што з вашай творчасці найбольш прываблівае гледачоў? Пасля гэтага можна пісаць пра год і месца нараджэння. Вы скажаце, што лёгка рабіць такія высновы аб выбітных мастаках мінулага. Раскажыце сваю гісторыю, і вы ўбачыце тое унікальнае і выбітнае ў вашай творчай гісторыі. Пасля таго, як усё будзе запісана, не забывайце, што ваша біяграфія будзе развівацца і змяняцца разам з вамі. Не бойцеся рэдагаваць тэкст па меры змены вашага мастацкага стылю, змены крыніц натхнення, развіцця тэхнікі і тэматыкі. Ніводны мастак не стварае адны і тыя ж працы ўсё жыццё. І ваша біяграфія павінна адлюстроўваць гэты рух вашага творчага шляху.